21 гадзіна. Час на аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. Вольга Старасціна. Традыцыйна спачатку анонс. Лекарам падвойны заробак. Праз 5 гадоў. Ці не эмігруюць да гэтага часу айчынныя медыкі? Не так легко в медицинской сфере подтвердить диплом, поэтому цепляются за любую возможность, там, где теплее. Без аплатаў і без прапіскі. Усе кватэры заняла цвіль. А еще хочу сказать, что у меня ужи по квартире ползают. Рычард Хэммонд ацаніў беларускі аўтапрам. Яна не сучасная, але выглядае на трывалую і салідную. Было 80%, стала 60%. Без рэферэндуму ўлады ведаюць, колькі беларусаў супраць адмены смяротнага пакарання. Падчас сустрэчы з амбасадаркай Аўстрыі ў Беларусі кіраўнік палаты прадстаўнікоў Уладзімір Андрейченка заявіў, што праводзіць рэферэндум пра адмену смяротнага пакарання яшчэ рана. Чаму, высвятляла Ірына Дарафійчук. 2 летась, 4 пазалетась і ўжо 3 сёлета. Штогод беларускія суды агучваюць некалькі смяротных прысудаў. Грамадскасць пра гэтую частку дзейнасці пенітэнцыярнай сістэмы ведае няшмат. А откуда я знаешь, не принимаю участие? На электрическом стуле, скорее всего. Я думаю, с пистолетом, но не электрический стул однозначно. Говорят, что на Володарке. Подходит полковник какой-то, говорили, и в лоб стреляет. Прысуд прыводзіць у выкананне праз расстрэл, целы пакараных не выдаюць родным, а хаваюць у путай. Лічбу пакараных грамадскасці не паведамляюць. У нас, по-моему, нету смертной казни. Менавіта нязгодаю беларусаў, выказаную праз рэферэндум, тлумачаць чыноўнікі тое, што смяротная кара ў Беларусі дагэтуль не скасаваная. Мы не можам прыняць нейкі закон ці ўказ, тым самым скасаваўшы смяротнае пакаранне, не параіўшыся з людзьмі. Праваабаронцы пацвярджаюць, што колькасць прыхільнікаў смяротнага пакарання вагаецца каля 60%, але толькі палова з гэтых людзей выказваецца катэгарычна, ды і лік можа змяняцца. У гісторыі нашай краіны мы ведаем выпадак, калі амаль на працягу 4-5 месяцаў большасць была тых, хто выступае супраць смяротнага пакарання пры пытаннях. Это было пасля суда па выбуху ў менскім метро, калі грамадства не поверила вынікам гэтага суда. Адказ на пытанне пра адмену смяротнага пакарання ляжыць у эмацыйнай сферы, таму яго не варта развязваць праз рэферэндум, лічыць праваабаронца. Сур'ёзны сігнал ад уладаў пра тое, што стаўленне Беларусі да праблемы можа змяніцца, прагучаў падчас жнівеньскай канферэнцыі ў Менску з удзелам прадстаўнікоў еўразвязу, дзяржаўных органаў і грамадскай супольнасці. Пакуль гаворка ідзе пра выпрацоўванне з уладамі Беларусі супольнай дарожнай мапы для адмены смяротнага пакарання. Богдан Здраевскі, былы кіраўнік дэлегацыі Еўрапарламенту ў справе кантактаў з Беларуссю, у інтэрв'ю нашаму тэлеканалу адзначыў, што Еўропа адчувае з боку Беларусі сігналы прымання еўрапейскіх каштоўнасцяў. Нам давалі зразумець, што магчымасць змены гэтага рашэння ляжыць у кампетэнцыі Александра Лукашэнкі і што можа не сёння, але ўжо неўзабаве гэтае пытанне праўдападобна вынесуць на парадак дня, без прывязкі да нейкай канкрэтнай даты. Але менш за тыдзень таму Берасцейскі абласны суд агучыў чарговы смяротны прысуд. Паводле інфармацыі праваабарончай арганізацыі «Вясна-96», смяротным пакараннем могуць скончыцца яшчэ 2 судовыя працэсы ў Віцебску і Менску. Ірына Дарафійчук, Белсат. Дацкае энергетычнае агенцтва выдала «Газпрому» дазвол пракладаць трубаправод «Паўночная плынь-2». Гэтая сістэма дублюе дзейную, якая пастаўляе газ з Расіі ў Нямецчыну праз Балтыйскае мора. Дазвол Даніі апошні неабходны для завяршэння будаўніцтва. Супраць будаўніцтва «Паўночнай плыні-2» выступалі Злучаныя Штаты ды шэраг краінаў еўразвязу з прычынаў энергетычнай і вайсковай бяспекі на кантыненце. Пастаўкі газу ў Нямецчыну ў абыход Украіны дазволілі б Крамлю пагражаць Кіеву адключэннем газаправоду. Урад Нямецчыны заявіў, што існуе палітычнае рашэнне, каб не спыняць транзіту праз Украіну. А кіраўнік украінскай кампаніі «Нафтагаз» Андрэй Кобалеў адзначыў, што цяпер яшчэ больш важна скончыць рэформу газавага рынку і напоўніцца ўвесці еўрапейскае энергетычнае заканадаўства ва ўкраіне.
Удвая павялічыць заробкі лекарам паабяцаў Александр Лукашенко. Што праўда, не цяпер, а да канца наступнай пяцігодкі. Добрых медыкаў ужо не стае ў нашай краіне. Дактары за мяжой шукаюць лепшай аплаты і умоваў працы. Ці ў стане ўлады Беларусі спыніць адток спецыялістаў? І што робяць суседнія краіны, каб прыцягнуць да сябе добрых адмыслоўцаў? Высвятляла Юлія Цяльпук. Кірунак Расея ў вагульнай плыні працоўных мігрантаў 10 гадоў таму абраў Михаил Морозов, хирург-стоматолог, цяпер жыхар Петербургу. Люди ищут возможности. Не так легко в медицинской сфере подтвердить диплом, поэтому цепляются за любую возможность, там, где теплее. Уладкоўваючыся ў Расіі, лекар валодае моваю і не мусіць пацвярджаць дыплом. Сярэдні заробак у буйных гарадах усходняй суседкі $1500, у Беларусі ўдвая меншы. Неўзабаве ўсё зменіцца да лепшага, пачулі ад кіраўніка дзяржавы, які наведаў рэспубліканскі цэнтр онкалогіі і радыялогіі. Не багатыя, але і не бядуем. Мы, вядома, будзем прытрымлівацца гэтай лініі, і да 2025 года ў нас будзе падвойны заробак у лекараў. Кіраўнік даў зразумець, што не асабліва заклапочаны адтокам беларускіх лекараў за мяжу. У краіне колькасць лекараў расце, падхапіў міністр здароўя Уладзімір Каранік, які плануе закрыць пытанне недахопу медработнікаў у тым жа тэрміне, як рост заробкаў. Вельмі шмат студэнтаў медыкаў вучаць замежныя мовы ўжо ці пачынаючы з першых курсаў, ці ўвогуле паступаюць в універсітэт, разумеючы, што яны з'едуць. На тэматычных форумах распавядаюць, навучанне ў польскім медычным універсітэце каштуе да 30 тысячаў злотых на год. Танней атрымаць дыплом на радзіме і пацвердзіць яго ў еўразвязе. Працэдура займае каля года і каштуе ў 10 разоў танней. Што праўда, летась у Польшчы яе здолелі завяршыць толькі 43% ахвочых. Большыня спрабуюць зноў, бо не хочуць вяртацца ў беларускі кабінет. Калі маеш 50 чалавек за прыём, зрабіць памылку вельмі лёгка, таму што гэта стрэс, гэта вельмі высокі такі ціск працоўны і за такі заробак, прабачце, але параўноўваючы краіны і умовы ў розных краінах, па меншай справе, пры такой нагрузцы у іншых краінах за гэта дапаўняльна плацяць. Сярэдні заробак польскага лекара на ўзроўні маскоўскага спецыяліста, а ў Нямецчыне ў 4 разы вышэйшы. Праца на сучасным абсталяванні. Не горшая Лукашенко загадаў набыць для беларускіх медыкаў, але не падказаў, за якія сродкі. Недахоп запатрабаваных апаратаў для УГД і МРТ назіраем у шэрагу постсавецкіх краінаў. Гэтак і ўзровень працоўнай міграцыі там высокі. Згодна з апытаннем Boston Consulting Group, амаль палова расійскіх лекараў хочуць працаваць за мяжою. Сейчас в странах Евросоюза, в некоторых странах нехватка специалистов медицинских, поэтому я знаю, что законодательство Евросоюза, оно упрощает настрифікацыю. Паводле Сусветнага банку найбольш прывабныя для мігрантаў з усходняй Еўропы Чэхія, Польшча, Нямецчына, Скандынавія. Уласна Михаил Морозов спадзяецца пераехаць у адную з гэтых краінаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Працягваем выданне аб'ектыву з іншымі тэмамі. 5 дзён на польска-беларускай мяжы стаяў грузавік з тыграмі, якіх не прапускаў беларускі бок. Жывёліны былі знясіленыя кепскімі умовамі ўтрымання. Сёння стала вядома, што польскі горад Познань прыме іх у свой зоапарк. Справаю няўдалага перавозу драпежнікаў зоймецца польская пракуратура, каб высветліць, ці меў месца здзек жывёлы. Rozładować tych zwierząt nie możemy. Мы не можам тут выгрузіць тыграў, няма тэхнічнай магчымасці. Гэтая мяжа прыстасаваная перадусім для перавозу фермерскай жывёлы. Беларусь не ўваходзіць у еўразвяз, таму мае права патрабаваць іншыя дакументы. Для нас было дастаткова дакументаў ад кіроўцы, якія пацвярджалі, што гэтым жывёлінам пагражае выміранне. Яны падпадаюць пад Вашынгтонскую канвенцыю і могуць падарожнічаць. І для нас не было праблемаў прапусціць транспарт на беларускі бок. Яшчэ ў мінулы аўторак 10 тыграў выехалі з Рыму ў Дагестан і ў суботу трапілі на памежны пераход у польскім Карошчыне. Але транспарт не прапусцілі беларускія памежнікі, якія запатрабавалі італьянскія сертыфікаты ветэрынарнага кантролю. Таксама у кіроўцаў адсутнічалі актуальныя візы. Тыграў вярнулі на польскі бок. Там адна жывёла памерла. Ветэрынары засведчылі, што тыгр быў знясілены і паранены ў спробах вырвацца.
70 гадоў спатрэбілася беларусам, каб помнікам ушанаваць таго, хто першы давёў свету адметнасць беларускай нацыі. У вёсцы Мігова пад горадняй урачыста адкрылі памятны знак навукоўцу Яўхіму Карскаму. Помнік з'явіўся з ініцыятывы мясцовага жыхара Алеся Кроя, які 3 гады ўзгадняў праект у сельсавеце. І гэта адзінае ў Беларусі месца ушанавання Карскага. Гэта імя, бренд гэтага краю. Ён сюды прыязджаў. Тут 10-12 на праскі праз Нёман Лаша. Тут Мігова. Тут Панемонь от праз фальварак праз Нёман. Ён таксама там адпачываў. На пароме пераязджаў сюды. Хадзіў у царкву коматаўскую са сваёй сям'ёй. І тут жыў на даче месяцамі фактычна. Это знаковая падзея для нас и не апошняя, потому что академик Карский заслуговывает гораздо больше, тем больше у Гродні. И камень вельми символичный, и подмурок как бы узвышает и камень. Все атрымалось. Памятны знак урачыста адкрылі ў прысутнасці прадстаўнікоў мясцовых уладаў, грамадскіх актывістаў, жыхароў вёскі і садовага таварыства. Помнік – вялізны валун з кароткаю біяграфіяй і словамі Яўхіма Карскага. Менавіта ў гэтых мясцінах на пачатку 20-го стагоддзя даследчык працаваў над справай свайго жыцця – шматтомнікам «Беларусы». Яўхім Карскі напісаў больш за 1000 навуковых працаў пра культуру і гісторыю Беларусі. Ён без дазволу і прапіскі прапісаўся ў кватэрах магілёўцаў. Уласнымі сіламі жыхары не могуць пазбавіцца ад грыбка, але могуць дапамагчы ўлады нарэшце зрабіць капітальны рамонт дому і такім чынам перамагчы вільгаць і цвіль. Улады згаджаюцца, вось толькі тэрміну рамонту пераносяць з года ў год. Падрабязней пра бясконцую цярплівасць жыхароў Вольга Васильева. У трохпакаёвай кватэры разам з сям'ёй свярыдзенкаў пражывае цвіль. Яна ў зале, у спальні, нават у прыбіральні, паўсюдна. Рамонт рабілі, шпаклявалі, тынкавалі, не дапамагло. Неўзабаве грыбок вярнуўся. Проживаем с мужем и с 3 детками. Детки вдвоем ходят в садик. Мало того, что детки бывает, что и в садике болеют, ну то есть и дома, конечно, плесень сама по себе дает осложнение, потому что плесень выражается во влажности, во-первых. Постоянно надо проветривать помещение, постоянно надо стены чем-то обрабатывать. Суседзяў Діяны такім не здзівіць. Кожны жыхар дому 69 на вуліцы Ямніцкай у Магілёве вядзе ўласную вайну з цвіллю ў сваёй кватэры. І падобна, што пакуль сілы не на баку людзей. В 2013 году мы сделали ремонт. У нас идет плесень. Весной, когда шел большой ливень, у нас ливень был и в квартире. Посмотрите, шкаф находится на другой стороне квартиры, да? А получается, посмотрите, что творится с обувью. Кому нужно нам предъявлять претензии по поводу вот этого вот. Вільгаць у кватэрах стварае пакуты людзям, затое прываблівае паўзуноў. Я меняла на кухне, вот здесь в спальне и в коридоре. Полы сгнили. А еще хочу сказать, что у меня ужи по квартире ползают. Обыкновенно. От сырости ужи ползали по комнатах. Жыхары бачаць прычыну сваіх няшчасцяў у прамярзанні, выветрыванні і зацяканні сценаў і даху. Дому ўсё ж 46 год. Даже кирпичи повылазили со стен, повыбрасывались. Ну вот что это делать? Разве это наш дом не аварийный? Осадку дом дае, вот они идут, какие трещины. Скоро уже фундамент совсем развалится. Вот. И сколько можно просить, и сколько можно обращаться. З просьбою пра капітальны рамонт людзі пачалі звяртацца ў гарвыканкам яшчэ 3 гады таму. Дом ставілі ў чаргу на рамонт, але пераносілі тэрміны. Цярплівасць жыхароў скончылася, калі капітальны рамонт у іхным доме зноўку перанеслі. Потому что на 20-й год поставили. Мы и ждем. Но ждем, 20-й год подходит. Получается, на 21-й уже перенесли. Нас это не устраивает. Сваю нязгоду жыхары выказалі ў калектыўным звароце да старшыні магілёўскага аблвыканкаму Леаніда Зайца. Адказ прадстаўнікі жыллёва-камунальных прадпрыемстваў прыехалі даваць асабіста. Ім зрабілі вялікую экскурсію па кватэрах, у якіх пасялілася цвіль, вільгаць і прапаўзаў вуш. Проект на капитальный ремонт, текущий график 2020 года, включен указанный жилой дом. Соответствующим образом до начала выполнения работ будет сделана предпроектная документация, обследование. Сустрэчы людзі засталіся задаволеныя. Хоць яны ўжо не раз чулі абяцанкі, што ў іхным доме вось-вось пачнецца капітальны рамонт, у жыхароў усё адно застаецца надзея, што менавіта гэтае абяцанне выканаюць. Вольга Васильева, Белсат.
Глобальные змены клімату, выкліканыя дзейнасцю чалавека, закранулі і самыя бязлюдныя мясціны Беларусі. Жыхары вёскі Альманы, што ў Берасцейскай вобласці, паскардзіліся Белсату, што альманскія балаты сохнуць, а таму штогод менш журавінаў. Для людзей гэтыя ягады жыццёва важныя. Давайце разам зазірнем на Палессе пад Столінам. Встаем у 5 часов утра, кушать приготовим, свинья покормим, все, и туда идем. Ну, берем день, тяжело, идем далеко. Урожай слабый, напротив прошлого года наполовину. И цена, конечно, в это время уже была около 5 в прошлом году. На теперешний момент у нас 3 рубля, это не цена. Работы нет, клюква, черника, вот только сезон. Грибы, но грибы в нас не берут, это их важко. Ну, можно продать так, по дешевке. Это грубо так, 15-20 килограмм в день. Ну, кое-что для семьи поддержка. В том году закупили более 100 тонн ягод. В этом году где-то 40 тонн пока ягод закупили. Слабый урожай этим годом. Слабее, с каждым годом слабее. С половины августа почали ходить по клюкву и уже зараз ноябрь. У сталіцы Польшчы прайшла найбуйнейшая ва ўсходняй Еўропе аўтавыстава, на якую з Вялікай Брытаніі завітаў адзін з аўтараў аўтамабільнай тэлепраграмы «The Grand Tour», былы вядучы топ-гіру Рычард Хэманд. Белсат пацікавіўся, што тэлезорка думае пра народныя беларускія аўтамабілі «Самант» і «Джылі». Мы невялікая краіна, усяго 10 мільёнаў насельніцтва, але ў нас была вялікая мара рабіць свае легкавыя аўтамабілі. І 9 гадоў таму беларусы ўпершыню паспрабавалі. Давайте згуляем у такую гульню. Я буду вам паказваць здымкі гэтых аўтамабіляў, а вы будете мне казаць, што думаеце пра іх. Згода. Першая наша спроба. Вось. Як вам? Гэта нешта паміж Volkswagenам і Opelем. Ну, не зусім. О, мне падабаюцца гэтыя нацыянальныя строі. Так, беларускія. Вы не так адзеты? Ну, не сёння. Ну так, яны ж жаночыя. Вось тая ж самая машына, толькі іншы здымак. Гэтыя машыны выпускалі 10 гадоў таму. Ці нармальна выглядае для 2010 года? Ну, яна не сучасная, але выглядае на трывалую і салідную. Гэта ж добра. А вось выгляд узнутры. О, асалода, тут ёсць усё. А гэтае дрэва якраз на сваіх месцах. А гэта тая ж машына, толькі пасля рэстайлінгу. Яе крыху палепшылі звонку. О, гэтыя фары, іх форма. Сапраўды шмат папрацавалі. А цяпер у Беларусі робім нешта вось такое. О, вы прыдумалі паркетнікі. Ніхто ў свеце не здагадваецца, што яны вашыя. Ну, не зусім нашыя, яны кітайскія, а ў нас ёсць завод, які іх выпускае. Вам падабаецца? Так, гэта паркетнік, цікавая форма выгіну задніх ліхтароў. Ці не нагадвае вам крыху Land Rover? Не, вось гэтая лінія мусіць ісці ўверх, а тут зусім па-іншаму. Але ці вам падабаецца выгляд? Я ўпэўнены, што ездзіць ён вельмі добра. У мяне ж на гэтым уся інфармацыя. Развітваюся да заўтра. Усяго найлепшага.